У галоўным статыстычным управленні Гомельскай вобласці апрацоўваюць вынікі першага этапу перапісу насельніцтва Беларусі. Нагадаем, напрыканцы мінулага года рэгістратары ўдакладнілі адрасы ўсіх існуючых будынкаў. Зараз вядзецца падрыхтоўка базы перапісу. У Гомельскай вобласці ў першым этапе задзейнічалі каля 200 чалавек. У пераважнасці гэта былі работнікі арганізацыі жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Яны абследавалі ўсе будынкі, у якіх проживають, ці можуть проживати люди до моменту проведення перепису населення у кастричнику 2019 года. Под увагою оказалися як діючі будинки, так і те, що зараз будуються, а так само зайняті організаціями. В настоящее время ми обрабатываем результати роботи регістраторів. И уже на основании вот этого материала, который мы получили, будем строить переписные и счетные участки. Перепись будет проходить у нас в два этапа. Первый этап – это интернет-перепись и перепись на стационарных участках. Ну а второй этап – это уже будут переписчики делать обход домов и опрашивать граждан. Перапісчыкі, як і рэгістратары, будуць працаваць на планшетных камп'ютарах. Гэта дазволіць пазбегнуць памылак пры запаўненні электронных перапісных лістоў і паспрыяе больш хуткаму падвядзенню вынікаў.